ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, я подчас гэтай святой мшы молюся и прошу Бога Всемогутного за померлую Тамару, а так само помолюся за померлого Петра. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую офиару. Споведаюся Богу Всемогутному, И вам, браты и сестры, что сгрешил я вину. думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, за всякий Пану Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сядеш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, Твой провід ніколи не помиляется у своих предвизначениях. Покорно Тебе просим, как Ты отдалил от нас все, что нам шкодить, и одарил усім, что потребно нам для збавлення. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Сідайте, коли ласка. Читання книги Другозаконня. Так каже Пан. Заховуй день шабату, каб ён быў святым, як загадаў табе Пан Бог твой.
6 дзён будзеш працаваць і рабіць усе свае працы, але 7-ы дзень – гэта шабат для Пана Бога твайго. Не будзеш рабіць ніякай працы ні ты, ні сын твой, ні твая дачка, ні твой слуга, ні твая служанка, ні твой вол, ні твой асёл, ніякая жывёла твая, ні чужаземец, які ў тваім доме, каб твой слуга і твая служанка адпачылі, як і ты. Памятай, што і ты быў нявольнікам у зямлі егіпецкай, і што Пан Бог твой вывеў цябе адтуль моцною рукою і распраўленым плячом. Таму і наказаў табе Пан Бог твой святкаваць дзень шабату. Гэта Слова Божае. Спявайте Богу, святыни нашей. Спявайте Богу, святыни нашей. Заспевайте песни, даруйте бубен. Заиграйте на милозвучной арфе и на гуслях. Трубите в рог у час молодиковый, у час полнюди наш урочистый. Спявайте Богу, святыни нашей. Бог — это закон для Израиля, загад Якуба Богом Бога. І Он установив это як свідчення Юзефу, коли той виходив з землі єгипетської. Спявайте Богу, святыни нашей. Я почу незнайомую мову, я визволю плечі, яко отця жару, його руки кинули каші. У нещасті ти мене покликав, і я урадовав тебе. Спявайте Богу, святыни нашей. Не будьте посеред тебе чужого Бога, не будешь поклоняться іншоземному Богу. Я Пан Бог твой, який вивів тебе з землі єгипетської. Спявайте Богу, святыни нашей. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, Бог, який сказав, нехай світло заждяє з темри, заждя у наших серцях, как освітлить нас познанием слави Божией у обличчі Єсуса Христа. Мы маем скарб у глиняных посудинах, как велишь силы была Божия, а не от нас. Усяляк утискают нас, але мы не пригнеченные. Мы в разгубленности, але не поддаемся розпачи. Нас переследуют, але мы не покинутые. Знищають нас, але мы не гинем. Завсёды носим у теле канание Єсуса, как и життё Єсуса объявилось в теле нашем. Бо мы живые, неоспынно идем на смерть в деле Єсуса, как и життё Єсуса объявилось в нашем смертном теле. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Пан з вами. И с духом Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Табе, Пане. Аднойчы у шабат, калі Езус праходзіў праз пасевы, вучні ягоныя пачалі па дарозе зрываць каласы. Тады сказалі яму фарысеі: «Глядзі, чаму яны робяць у шабат тое, што недазволена?» Ён сказаў ім: «Няўжо вы ніколі не чыталі, што зрабіў Давід, калі меў патрэбу і згаладаўся ён і тыя, хто быў разам з ім? Як увайшоў у дом Божы ў часы першасвятара Абіятара і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга есці нікому, акрамя святароў, і даў тым, хто быў з ім, і сказаў ім: шабат установлены для чалавека, не чалавек для шабату. Таму сын чалавечы гаспадар шабату». Гэта слова Пана. Цікаві ласка, паважаныя, якую ідэю у сённяшнім Евангеліі хоча данесці да нас Христос, апавядаючы пра шабат. Вогуле шабат, што такое шабат? Шабат – гэта святы дзень. Пазней святы дзень, шабат, яшчэ субота потом называлася. Мы ведаем, што стары запавет – гэта пісанне габрэйскае, і субота на першым месцы быў як дзень, які святкаваў гэты народ, субота, але гэта было і шабат. Шабат і субота – гэта два розныя словы, хоць яны блізкія па гучанню. Шабат – гэта абазначае дзень святы, дзень, як не працаваць, і гэты дзень быў названы суботай. Вось, поэтому мы разумеем, для нас шабат, святы дзень, з'яўляецца нядзеля. Так? Вось гэта так, каб вы зразумелі вось гэтае слово шабат. Чаму? Святы дзень, перш за ўсё, галоўная ідэя, якая выходзіць. Мы ведаем, што святы дзень – гэта дзень, які прадназначаны, гэта Божы дзень. Мы называем гэта дзень Пана. На лацінскай мове гучыць гэтае слово нядзеля, доменіка. Это значыць дзень домінус, это Пан, Господь, дзень Пана, Пана Бога. Поэтому, а чаму Пана Бога дзень? Бо гэты дзень уваскрос Христос. Гэта першы дзень нядзелі, тыдня быў. То есть после суботы першы дзень, у які уваскрос Христос. Для нас, хрысціянаў, шабатам стаў гэты дзень, дзень уваскрасення Христа. Чаму дзень уваскрасення Христа? Таму што уваскрасення – гэта галоўная таямніца нашай веры. Галоўнае, што ёсць у нашай веры. Гэта каб мы зразумелі, што да чаго і чаму гэта так. Калі мы чытаем пастановы, што тычыцца гэтага дня ў старым запавеце, напэўна, гэты дзень не можна было працаваць, а ўвогуле гэта было так аж пад вялікім грахом, не толькі грахом, нават маглі ўкараць смерцю. Вось, і гэта разумелі, то есть не можна было жаць, не можна было сеяць, не можна было нічога рабіць. І вось гэта, у гэтым накірунку вось сёння бачым фарысеі. Яны хацелі Езуса падлавіць на нечым, вось, жаць, гэта самае, зрываць каласкі, гэта ж нельга, ты ж як бы жнеш. А калі чалавек захацеў есці, але было таксама і сказана, што калі не можна было, калі жнуць, не можна было падымаць каласкі. Чаму не можна было падымаць каласкі ў іх? То есть ты зжаў, забраў гэтыя каласы, якія жаў, а тое, што ўпала на зямлю, яно заставалася. Чаму? Бо прыходзілі бедныя і сабіралі гэтыя каласкі. Бачым, гэта не было вараўство, а гэта было узаконена. Это не было ніякае зладзейства. То есть ты мог пайсці і сабіраць каласкі. І гэта было, вось гэтае, што не здарма гаварылі, што ўпала, то прапала. Да? Ёсць такое нават. І вось што ўпала, то прапала, то есть гэта яно ўпала ўжо,
і гэта не мог ты падняць яго, таму што гэта як бы Бог наказаў аддаваць бедным людзям, якія не мелі чаго есці, якія прыходзілі, забіралі каласкі. Вы помніце, у старым запавеце Рут, якая прыйшла на поле да, я не памятаю, як яго імя гэтага чалавека, і сабірала каласкі. І нават слугі хацелі забараніць, але гэты гаспадар поля сказаў: не забараняйце, гэта Божы закон, вось забіраць каласкі, гэта было нармальна. Пагэтаму, калі і раней, вось як ксёндз адносіцца, хадзілі, я памятаю, заўсёды хадзілі, то цяпер ніхто не ходзіць ужо, яшчэ калхозы гэтыя былі, у нас вёскі былі вялікія, там салома ці што заставалася на полі, як ахвотна ехалі, ўсё сабіралі, ці што-то там сабіралі там. І зараз, напэўна, там бульба дзе-то застаецца, гэта не. Я сабіраў, што упала, то прапала ў калхозе. Таксама, це нема ніякага преступлення, гэта, як кажуць, чалавек можа карыстацца з гэтага ўсяго, як яго ніхто не забірае, яно прападае. Не можа нішто прапасці дабро, гэта дабро вырашчана дзякуючы Божаму благаслаўленню, поэтому тут такое вельмі пытанне деликатное, знаете, это деликатное пытанне. Теперь, пытанне такое, что тычыцца вось гэтага шаб, чаму вось яны, каласкі, ось яны працуюць, і гэта як бы выходзіла як абвінавачванне Христу, як ты, калі ты такі справядлівы і ўвесь такі раббі, і дазваляеш сваім вучням рабіць тое, што не дазволена. То есть зрываць каласкі, не сабіраць, а зрываць каласкі дазваляеш. Чуть ли не жатвой заниматься. А вучні папросту зрывалі каласкі, бо былі галодныя і маглі гэтае зярно з'есці. Поэтому пачалі па дарозе зрываць каласкі, дазволена. І Христос гаворыць: слухайце, вы трошачкі не туды глядзіце. Ён дае прыклад, такі даволі моцны прыклад. Калі Давід са сваімі, з тымі, хто быў, разам вашлі ў дом Божы ў часы першасвятара Абіятара, еў ахвярныя хлябы. Што такое ахвярныя хлябы? Ахвярныя хлябы – гэта буханкі хлеба, якія прыносілі ў ахвяру Богу, і іх маглі есці толькі святары. То есть ніхто іх есці не мог, гэтыя хлябы. То есть, як мы бачым, гэта не значит, што прынеслі ў ахвяру, а потом выкінулі гэта. Не, гэта вось у ахвяру прыносілі, і там было прадпісана, хто мог есці, каму можна было раздаваць гэтую ахвяру. Ось якую прыносілі Пану Богу, там прыносілі і у ахвяру прыносілі жывёлін. Гэта не значит, што ўсё там аж спальвалі, але і раздавалі. І ў гэтым прычына была такога ахвярапрынашэння, якое было ў старым запавеце. І таксама, і кажуць, фінал гэта ўсё, то не то, што там ўсё на агонь спальвалі і ўсё, а там, і кажуць, не, гэтую ахвяру пэўную частку, як кажуць, спальвалі, невялікую, маленькую частку, остальное раздавалі людзям, раздавалі бедным, убогім, хто былі блізка. Вось гэта было таксама ахвярам. Ахвяра такая і Богу, ахвяра і людзям. То есть тое, што потом у новым запавеце ўсё перарасло ў д'яканію, то есть учынкі міласэрнасці, тое самае, што ў нас, учынкі міласэрнасці, якія сёння таксама ёсць і ў хрысціянскім свеце. То есть мы Богу служым, таксама і бліжняму. Любоў Бога, любоў бліжняга. І далей бачу, вось людзі былі галодныя, поэтому, як кажуць, гэта быў вялікі прыярытэт, і гэта не быў грэх, што вось вы датыкнуліся да тых хлябоў, да якіх не можаце тыкнуць. Яны маглі елі, і гэта з дазволу першасвятара, і з дазволу ўсяго, бо людзі былі галодныя. Мы павінны гэта зразумець. То есть Христос гаворыць, што вы не павінны глядзець на літару закона ў некаторых справах, але павінны паглядзець на чалавека. То есть, але бачым, у фарысеяў было трошачкі па-другое. Христос сказаў, што галоўны, алтар ці ахвяра на алтары.
алтар, алтар чи золота алтара, чи позолота упригоження алтара, що головней? Алтар головней, чим упригоження алтара. Поэтому, то есть, человек повинен глядеть на истинность той ці іншої справи, а не на знешнее оформление. Знешнее не може ніколи перемагчи істинності, то есть, того, что головное той ці іншої справи. Поэтому и далее говорит шаббат. Шаббат – это святый день. И он не установленный, шаббат не установленный, каб люди служили шаббату. Але ён установлен для того, каб дапамагчы чалавеку. Шаббат для чалавека установлены, як святы дзень, ён установлены для чалавека, каб чалавек адчуў, што гэты дзень асаблівы, што ён павінен у гэты дзень звярнуць увагу больш не на справы сваёй штодзённасці, а адпачыць папросту ад штодзённасці, ад штодзённай працы і так далее і таму падобное. Мы гэта павінны зразумець. У гэты дзень, поэтому гаворыць, ідзі, аддай хвалу Пану Богу, аддай Богу гэты дзень. Чалавек, аддай Богу ближняму гэты дзень не сваім абавязкам. А мы бачым, людзі кажуць, нема ні выхадных, ні прахадных, і ўсё так, ідуць, і нема, ўсё пустое, кажуць, як у сіта ваду льюць. Глядзіце, што робіцца. Як у сіта ваду льюць, ўсё мала, і працуеце суботу, і нядзелю, і панядзелак, усе дні працуюць, часамі чалавек працуе ад рана да ночы кожны дзень, зарабляе гэты грошы, іх вечна няма, і гаворыць, ну нема. Але трошачкі, нейкім чынам чалавек павінен зразумець, напэўна, не ад нас усё залежыць, ад тых, хто кіруе гэтым светам залежыць. А чаму ад іх залежыць? Бо яны не выхаваныя, бо кіруюць тыя, якія не павінны гэта рабіць часамі. Тыя людзі, якія не разумеюць, што такое часамі законы Божы, якія нельга нарушаць. Нельга нарушаць, каб гэты свет, каб быў парадак у гэтым свету. И поэтому робится это все, и поэтому всюду всего не хватает, и поэтому злодейство, и зайздрость, и все остальное есть, тому что вось глядять довольно так с прищуренным воком на те справы Божие, на все, что Божие. Для нас, дорогие братья и сестры, это такая огульная, что и до этого можем мы не достать. Кажут, до того, что там кируе, и не доказать им, як там треба. Але мы повинны у наших справах, у тым, што залежыць ад нас, павінны перасцерагаць гэтыя законы, так як мы сталі хрысціянамі, пэўныя справы, пэўныя законы перасцерагаць у нашым жыцці. І адносна святога дня, калі мы валадары свайго часу, той ці іншай сітуацыі, мы можам таго ці іншага не рабіць. Напрыклад, жарышча цяпер, ёсць градкі ў кожнага з нас. Ой, градкі трэба паліваць. Палі ты ў суботу, калі не пальеш у нядзелю, градкі не выскачаць. Пальеш у панядзелак, ты ўжо так любіш паліваць тыя градкі. Абавязкова ў нядзелю палі больш у суботу, і будзе ўсё нармальна. А Бог паблагаславіць, і паблагаславіць дажджамі, і паблагаславіць усім, і паблагаславіць, што яны вырастуць гэтыя градкі. А як чалавек будзе хацяжка, вось гэтай ці нядзеля, ці пане, ўсё раўно яму будзе глядзець на гэта і кажуць, і будзе потом, я ж паліў грану, дык паліў. Не трэба было паліваць, гэта было абавязкова, не абавязкова. Так што ты лез тады ў агарод другі. Поэтому ёсць такое пытанне, калі гэта ўжо так неабходна, і кажуць, як есці трэба зрабіць у нядзелю, то зрабіць і есці ў нядзелю. Гэта як бы такое патрэбнае, але то і ёсць справы, якія можна штосьці все равно робіш амаль кожны дзень, і дзень прапусціш, што нічога не станецца. Не пустыня Сахара тут у нас, і кажуть, так, горача, але ж ужо мы павінны дбаць нейкія, кажуць, правіла і ведаць, што робіцца што такое, што не абавязкова рабіць кожны дзень. Поэтому вось гэтая праўда, то есть падысці да нашай веры, падысці да сваей веры больш так, сур'ёзна. Не так, под нейкім таким, з пункту бачення такого, можем сказаць, як бы такого незразумелага, фарысейскага, недапанімання, незразумення фарысейскай фарусею. Издевательства такого, і кажуць, над верой, бо тыя словы, якія яны прамаўляюць, это быў здзек.
І пад гэтымі словамі было, каб зачапіць Езуса Хрыста. Не там праўду вы, яны такія фальшывыя праведнікі. Это фальшывая праведнасць. Не праўду тут яны іх сабою, але вось каб Езуса Хрыста паддзець, каб яму вось насаліць хоць адным словам, бо ён ім не падабаўся, а не там праведнасць сваю паказаць. Тут не ў гэтым сэнсе. Мы павінны разумець гэта ўсё, што мы перад Богам, як са ўсей праведнасцю сваею, з такой, якой яна есть. І мы павінны зразумець, што гэта праведнасць павінна быць разумная заўсёды ў нас. Павінна быць нармальная, спакойная, то есть мы ведаем, што Бог на першым месцы, і ўсё остальное будзе на сваім месцы. Мы ведаем гэта. Але калі трэба там дзесьці штосьці, сітуацыя, якая наглядь, не будзем жа, мы ўжо так ай-яй-яй, хаця ж, як часамі здараецца, не быў у касцёле, бо ў бальніцы ляжаў. Ці ляжала ў бальніцы, я не мог прыйсці да касцёла, ай-яй-яй, саграшыў. Які грэх, то що, на носілках треба тебе, каб прыносілі з бальніцы сюды ў касцёл. Добра, у нас тут блізка, так, могуць прынесці сваякі там, взяць там, это недалёка, так. Ці, ай-яй-яй, быў у бальніцы, ці дзесьці яшчэ там, і ў пятніцу мусіў есці мяса. Як нічого не давалі, так а що ты будеш есці, голодны будеш? І быў у бальніцы, еў мяса, що далі, то еў. І кажуць, не выбіраў ты, ці дзе-то там яшчэ, кажуць, паехаў куды ў санаторыю, што давалі, то еў. Як мог выбраць, то калі ласка, не мог выбраць, еў, што давалі. Поэтому мы павінны быць так спакойней, падыходзіць да гэтага. Так, ідзем у госці, як мы ведаем, што ідзем у госці, знаем, што будзем у госцях у пятніцу. Не пажадана, конечно, у пятніцу ў госці хадзіць. Як там уже невядома, што здараецца, там і ці гэты самы, трэба схадзіць. Заўсёды можна запытацца ў святара, падысці, іду ў госці і буду вымушаны гэта. Получым дыспенсу, заўсёды получым дыспенсу, але ж трэба ведаць пра гэта ўсё, і заўсёды мы гаворым пра гэта, што можна атрымаць дыспенсу на пятніцу спакойна і без граху гэта ўсё учыніць, а не рабіць над гэтым усім потом невядома што. Поэтому, дорогие браты и сестры, до веры мы подходим так довольно, не сказал бы по-человече, але с отказностью, Божей отказностью, але с пашаной так само до человечего життя. Это вельми важно. И нехай Пан Бог нас у гэтым благословляє. Амин. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженного, веры всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправного от Бога соправного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, из Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воду Писания. Сядіть пророчаться, и снова прийде в хвале, судить живых и помиловать, и Его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які Зайца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророка. Веру в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один хрест для вкушения грехов, и чекаю воскрешення помилу і життя вічного у
Праз Езуса Христа, які живить нас своим найсвятейшим телом и кровью, молимся до Бога Отца милосердности. Молимся за святый Костел, каб он умацовывал усіх людей у надеи на збавление. Тебе просим. Молимся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны шанавалі правы чалавека і яго годнасць. Тебе просим. Выслухай нас. Молимся за нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Тебе просим. Молимся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, каб сустрэча з Христом умацовала іх веру. Тебе просим. Молимся аб спрыяльным надвор'і, каб праца земляробаў прынесла шчодры плён. Тебе просим. Прашу всемагутнага о вечны супакой для памерлай Тамары, а таксама няхай Пан адарыць радасцю жыцця вечнага Петра. Тебе просим. Малюся і прашу таксама святло Духа Святого для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Тебе просим. Малю Бога ўсемагутнага і прашу за ўсіх несправядліва асуджаных, за ўсіх, хто церпіць несправядлівасць. Няхай Христос Пан дасць ім сілы і моц. Малюся за тых, хто чыніць несправядлівасць другому чалавеку і словам, і ўчынкам, і друкам, і іншымі спосабамі. Няхай зразумеюць, што чыняць вялікае зло. Тебе просим. І за ўсіх нашых ахвярадаўцаў дзякую Пану Богу Всемагутнаму за гэты касцёл, за радасць тую, што мы маем храм Божы. Як прыемна сёння, калі падчас працэсіі мы выйшлі са свержня, як я называю, вось там наш такі цэнтр духоўнага жыцця, стаўпеччыны. Тут гэтай часткі стоўбцаў, я ўжо не говорю пра Налібокскую пушчу, там засталося цэнтраў, але тут, вот гэтай частцы свержань, так трошачкі астаўся, задбаў пра духоўнасць нашага гарадка. І вось і адтуль, і як падыходзілі да касцёла, вось так прыемна было. Можа, і змучаныя былі, так наконец-то дошли, понимаете, так это. Але як прыемна было бачыць, што вось такі велічны храм, прыгожы храм стаіць пасярод стаўбцоў. І гэта ўсё так не толькі упрыгожвае, але мы ідзем да яго, людзі прыходзяць да яго. Гэта такая радасць, такая пацеха для кожнага з нас, тых для вернікаў. Мы былі сёння на месцы, дзе знішчаны быў наш касцёл, які знаходіцца ў небе, видите, там высока. Але памяць хочам захаваць пра гэтае месца, пра гэты касцёл. Поэтому дзякуем Богу за тую ласку, што мы гэта стараемся захаваць памяць, успамінаем. І дзякую усім ахвярадаўцам і таго касцёла, і гэтага касцёла. Ты, якія жывуць, няхай Бог дасць благаслаўленне, ты, якія памерлі, няхай Бог дасць вечны супакой. Дзякую тым, хто дапамагаў тады і цяпер пры касцёле стараецца быць і дапамагае. І вось і такім чынам развіваючы духоўнасць нашага гораду. Гэта вельмі важная справа. Няхай Бог благаслаўляе ўсім. Гэта такая пацеха, можа, найбольшай пацехі не бывае для кожнага верніка. Тебе просим. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб усе людзі, адкупленыя каштоўнай крывёй Твайго Сына, няспыўна і імкнуліся да Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Дайце, калі ласка.
сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный, Ай, Пан Бог, прими ахвяру суд Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему всему Костелу Костелу Святому. Святому. Боже наш Отче, надея на Твою добрыню, мы приходим до святого алтара с дарами, и нехай нас очистить от грехов Твоя ласка, и освятить ахвяру, якую Тебе складаем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, И с Духом Твоим, пору серці. возносим их до Пана. Дякуєм Пану Богу нашому. Годного и справедливо. Правды годного это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Пане, святый Ойче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бо Он з літості до грешного человечества народився з Панны Марии, про свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, про свое из мертвых повстання, дал нам вечное житье тому з анёлами, арханёлами, з усіми святыми. Мы обвещаем Твою хвалу разом с ними, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Лозанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана. Лозанна на вышинях. Соправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім Костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Твоего, Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таемніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таемница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе.
каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацаваць у веры и любови костел Твой, які пилигримуе на земли, со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей дошел с этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, спав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яке живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, я покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будзе оздоровлена душа моя. До Тебе я ускликаю, бо Ты выслухаешь меня, Боже. Схили до меня в ухо свое, выслухай слово мое. Молимся. Добрый Боже, Ты нас узмацняешь телом и кровью Твоего Сына, покируй нами прозрение Твоего Духа, как мы сведчили про Тебе не только словом, але так само учинками и стали годными увойти в небесное владарство. Праз Христа Пана нашего. Амин. Святые Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Супроть спокусом и пастырь слуга духа. Войско небесных, моцею Божией, скинул пекло сатану и ищи злых духов, и она душа снують по свете. Сядьте, коли ласка. На гэтым тыдні прыпадае ў пятніцу ўрачыстасць Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. У нашай парафіі ёсць таксама капліца Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса у Жацерава. Гэта такае месца для нас асабліва. Зараз мы там
Аднаўляем гэту капліцу, стараемся зрабіць такі ремонт добры, новы алтар для гэтай капліцы, каб праслаўляць, і гэта наша будзе такая маленькая вота, маленькае падзякаванне найсвяцейшаму сэрцу Пану Езусу. Вось гэта каплічка адноўленая, новы алтар. Мы аднавілі абраз, які там быў. Есть абраз Маці Божай міласэрнасці, які там мы размесцім прыгожы, адноўлены таксама стары абраз. Будзем прасіць Езуса быць для нас міласэрным, для нашай парафіі. Таксама у нас будзе імша тут у Стоўбцах у пятніцу у 9 часоў вечара. Мы яшчэ з Жацеравым будзем гаварыць, там, напэўна, зраблю часоў 15 імшу. А потом вечером таксама 18 у Свержні, і в 19:20 будзе таксама ў Стоўбцах святая імша ў гэты дзень. Гэта ў пятніцу. У суботу у нас імша таксама будзе рана і вечарам. У суботу у нас прыпадае ўспамін беззаганнага сэрца Маткі Божай. У буднія дні у нас святая імша будзе, глядзіце, калі ласка, есть імша бай, да? Імша бай, там можна паглядзець, які сайт, калі дзе ў якім касцёле, у любым касцёле можна знайсці, калі святая імша. Але таксама у нас у чаце заўсёды ёсць аб'ява, калі будзе святая імша на працягу тыдня. У панядзелак будзе вечарам святая імша, у аўторак у нас будзе і рана і вечарам святая імша, у сераду у нас таксама будзе рана, серада, аўторак, пятніца, субота. Пятніца і субота ў 9:19, у чацвер у 9, у сераду ў 19 святая імша. Запрашаю. Наступную нядзелю будзе маленькая такая у капліцах змена. Будзе святая імша у Ацэдзе без 15:08 распачынацца вось у гэты час. У Жацерава будзе ў 9:20 раніцаю святая імша, і там далей 11 у Стоўбцы, 13 новы Свержань. Гэта без змены застаецца. І вечарам таксама Стоўбцы наступную нядзелю. Я хочу таксама прыпомніць, што зараз распачалося набажэнства, якое мы называем чэрвцовае, альбо набажэнства чэрвеня месяца, калі мы молімся літанію да найсвяцейшага сэрца Езуса. Таксама заклікаю, каб о 8 гадзіне сабіраліся каля крыжоў, каля фігурак, дзе ёсць у нас у парафіі, дзе сабіраліся дагэтуль, маліліся літанне да найсвяцейшага сэрца Пана Езуса, выпрошваючы патрэбныя ласкі для нас, для нашага горада і для нашай парафіі о 20 гадзіне. Дзякую шчыра за ахвяраванні на працы пры касцёле. Мы рабілі зараз, і амаль што завяршылі працы на вежы касцёла. Там трэба было вось гэтую, дзе паталок у нас ад хораў ідзе, і там забяспечыць. Мы в прошлым году там і зрабілі ўсё добра, але трэба было яшчэ паштукатурыць трохі стенкі там, і таксама гідраізаляцыю палажыць, калі там нема вокон, там толькі гэтыя рашоткі, і поэтому там забівае і дождж, і снег забівае, калі растае, каб яно не ўваходзіла ў сярэдзіне, а там зрабілі трубку спецыяльную, каб выцякала ўсё, і таксама гідраізаляцыя памазалі, каб яно не праходзіла. Гэта трэба было зрабіць, вось такую справу зрабілі. І зараз паціхоньку знешне касцёлу будзем старацца упрыгожыць, добра ўпарадкаваць. Тое, што недароблена, даробім, даштукатурым, як кажуць, асабліва ззадзі касцёла, там яшчэ ёсць пэўныя элементы, што трэба даштукатурыць. Ну і будзем паціхоньку закончваць гэтыя справы такія, каб завяршыць, каб ужо так. Все равно прыйдзецца будынак, ёсць будынак, сёння завяршыў, завтра начинай ремонтировать, дзесьці там пацякло, дзесьці там працякло. Поэтому гэта ўжо без канца будзе, кажуць, до конца наших дзён. Дзякую шчыра Наталлі Садоўскай за кветкі, за дапамогу. Дзякую дзецям, што прыходзілі на першакамунійным, прыходзілі на белы тыдзень. Няхай Пан Бог благаслаўляе ім. Святло Духа Святога свеціць іх, іх бацькоў, гэта вельмі важна.
І звертаю вашу увагу, што 5-й нумар часопіса «Аве Марія» ёсць яшчэ ў кіоску, купляйце. Стараемся набываць гэтыя, чытаць, падаруйся тым людзям, якія не прыходзяць да касцёла старэйшым, няхай хоць пагартаюць, што пачытаюць. Ведаеце, таксама гэта выдаецца, і людзі працуюць над гэтым, гэта пашырэнне нашай веры, паглыбленне нашай веры, гэта вельмі важна. Гэтае выдаўніцтва выдае для католікаў, каб яны паглыблялі веру сваю, ведалі навіны касцёла. У Беларку таксама ёсць малітоўнікі «Ойча наш», іншая каталіцкая літаратура таксама захвочваецца, у каго, можа, няма малітоўніка. Ці ты молішся, можна запытаць, а не, няма малітоўніка. Есть малітоўнік, возьми, набый малітоўнік, маліся. Это не для того, каб збыць малітоўнікі, але, знаеце, каб карысталіся людзьмі гэтымі малітоўнікамі, таксама вельмі важна. Вось гэта такія асноўныя аб'явы. Я хачу шчыра падзякаваць усім, хто сёння ўдзельнічаў у працэсе, асабліва хто арганізоўваў працэсію. Няхай Пан Бог благаслаўляе ўсіх арганізатараў і ўсіх, хто рыхтаваў алтарыкі. Я вельмі ўдзячны, там многа людзей пералічыць, гэта ўсе сапраўды, пастараліся вельмі добра, працэсія адбылася вельмі добра, і няхай Пан Бог благаслаўляе ўсіх. Дзякуй таксама службам парадку, то есть ГАІ, якія таксама нам дапамагалі, каб было, каб рух быў арганізаваны добра, вельмі стараліся тоже. Божае благаслаўленне для ўсіх і Божай ласкі, Божай апекі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти, а дары ласка і хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Стаўпецкага, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Глядіть на мене у серце моє, раніть своєю любов'ю і робіть подобні на серце свого. Серця что пробачает людей за грехи. Иисус тримає в обтимках Твой крик.
стоїш ти. Серця Христа, повна і болю, для нас палає